Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны «Час мясцовы», студыя Алеся Ушакова, і сёння ў выпуску. Смокінгі, вячэрнія сукенкі і класічная музыка. Абласны навагодні баль адбыўся ў Маладзечне. Ключы ад дамашняга ачага, сацыяльнае жыллё з усімі выгодамі атрымалі больш за 5 дзесяткаў сем'яў. Першы калядны рэгіянальны кірмаш прайшоў у Маладзечне 21 снежня. Сваю прадукцыю па зніжаных цэнах прадставілі Барысаў, Маладзечна, Салігорск і Слуцк. Смокінгі, вячэрнія сукенкі, класічная музыка. Абласны навагодні баль адбыўся ў Маладзечне. Мерапрыемства, арганізаванае ў рамках акцыі «Нашы дзеці», сабрала каля 300 прадстаўнікоў таленавітай моладзі цэнтральнага рэгіёна. За выкананнем полькі, вальса і іншых танцаў назірала наша здымачная група. 306 юнакоў і дзяўчат ці 153 танцавальныя пары. Гэта не проста вучні 9-11 класаў. На баль запрасілі лепшых старшакласнікаў сталічнага рэгіёна. Яны выдатнікі ў вучобе, творчасці і спорце, пераможцы алімпіяд, актывісты валанцёрскага руху. Для того, чтобы попасть на бал, необходимо не просто владеть навыками хореографии, этикета, необходимо понимать, что бал требует самоорганизации от каждого из его участников. Поэтому ребята хотели проявить свои лучшие качества. В районах работали комиссии, которые отбирали, в состав этих комиссий входили именно ученики. И сегодня здесь лучшие. Ну, это называется танец «Фигурный вальс». Мы его учили месяц, и все время, вот каждую неделю приезжали в Молодечно и танцевали со всем этим коллективом. Нам здесь очень нравится обстановка на балу, и это очень все волнительно, но одновременно не хочется, чтобы это заканчивалось, потому что когда еще такое может случиться? Не каждому повезет побывать на таком масштабном мероприятии. Прывітальнае слова удзельнікам балю выказаў старшыня Мінскага абласнога выканаўчага камітэта Аляксандр Турчын. Я очень рад видеть столько юных дарований, на самом деле цвет нашей Минщины, и я очень рад тому, что вы меня сегодня сюда пригласили. На самом деле наш президент в свое время положил такое начало хорошей традиции, как благотворительная акция «Наши дети». И вот в рамках которой мы впервые, на самом деле, на Минщине проводим такое мероприятие, такой бал. И опять же, в прошлом году Александр Григорьевич вот на уровне республики вот провел такое мероприятие, которое, надеюсь, станет традиционным. Паланэз, кракавяка, полька, вальс. У сценах Лядовага палаца пары кружацца ў танцах. Музыкальнае суправаджэнне юным талентам аказаў заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь, сімфанічны аркестр Маладзечанскага дзяржаўнага каледжа імя Міхала Клеафаса Агінскага. Я была в школе с хореографическим уклоном, сейчас поступила в колледж искусств на хореографа. Ну, а я начал свою танцевальную карьеру еще с садика. Меня родители отдали в бальные танцы. Там я танцую по сей день. Занимаюсь я бальными танцами уже 12 лет. Вообще танец для меня — это очень такая серьезная, большая вещь в жизни, так сказать. Ну, за счет танцев я стал увереннее, можно так сказать. Мы приехали из Мядельского района, а если быть точнее, из курортного поселка Нарочь. Настроение у нас на самом деле замечательное, потому что это масштабное мероприятие, к которому мы очень-очень долго готовились. Действительно, прошло очень большое количество репетиций, благодаря которым мы сейчас находимся здесь. Вот, ожидаем всего самого наилучшего, будем веселиться, танцевать, получаем отличные эмоции. Мы усердно занимались и ходили на занятия три раза в неделю, четыре раза в неделю. Но было очень интересно готовиться, поскольку танцы – это своего рода особое искусство. А вось Любоў і Матвей прыехалі з горада Капыль. Пара ўпэўнена, класічныя танцы больш эстэтычныя і прыгожыя, чым сучасныя. На репетиции мы ездим уже как месяц, готовимся. До этого мы занимались со своим хореографом в своем городе, тренировались, учили вальсы. А для меня лично это было несложно, так как до этого я занималась танцами около 7-8 лет. Поэтому это мне, наоборот, приносило удовольствие. Ну, я танцами занимался еще с садика и достаточно продолжительное время. Так что тут тоже ничего сложного особо не было. Танцы все вполне легкие, но они очень красивые. Перад юнакамі і дзяўчатамі выступілі салісты Нацыянальнага акадэмічнага вялікага тэатра оперы балета Рэспублікі Беларусь. Творчыя нумары споўнілі акцёры Мінскага абласнога драматычнага тэатра. А пасля кароткіх перапынкаў ізноў танцы. Абласны навагодні баль прайшоў упершыню. У перспектыве ён можа стаць штогадовым, адзначыла кіраўніцтва вобласці, бо вельмі важна выдзяляць таленавітую адораную моладзь. Менавіта ад яе залежыць будучае нашай краіны. Алесь Ушаков, Александр Еўскі, МКТБ. Ключы ад домашняга ачага. Урачыстая цырымонія адкрыцця новага шматкватэрнага дома адбылася ў Маладзечне. Сацыяльнае жыллё з усімі выгодамі атрымалі больш за 5 дзясяткаў сем'яў. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Город Маладзечна, вуліца Сухая. 5 паверхаў, 3 пад'езды і 55 кватэр. Ключы з рук намесніка старшыні Мінаблвыканкама Івана Маркевіча, кіраўніка Маладзечанскага райвыканкама Юрыя Горлава і дэпутата палаты прадстаўнікоў Алега Семенчука атрымалі ўсе жыльцы. Навасёламі сталі прадстаўнікі асаблівай сацыяльнай катэгорыі насельніцтва – інваліды, шматдзетныя сем'і, маладзечанцы з ліку дзяцей-сірот. Получил ключи, эмоции зашкаливают, собираюсь побыстрее заселиться в свое, чтобы уже было. Ждал долго, долгожданный дом, очень счастлив, очень доволен. Но что еще сказать? Долгожданные ключи, вот они, звенят. Цана за 1 квадратны метр у гэтым доме 1296 беларускіх рублёў. Жыльцам перададзена ў асабістае карыстанне кватэры з аддзелкай. Падлога застелена лінолеумам, шпалеры паклеены, ёсць сантэхніка. Умовы камфортныя, пераязджаць можна адразу. Лица, которые мы наблюдали, наших жильцов, которые получили ключи, настолько они были счастливы, вам просто не передать. И я считаю, что та политика в нашей стране, в Минской области, которая проводится, она оправдана. В дальнейшем политика облисполкома тоже будет направлена на то, чтобы удовлетворить весь спрос и в ближайшие годы потребности наших людей в обеспечении социальным жильем. Мы эту работу будем дальше продолжать, и мы уже, в принципе, думаем над разработкой проектно-сметной документации для строительства следующего социального дома, конечно же, с поддержкой государства, это очень важно. Вот. Ну, и также сегодня еще три многодетные семьи получили ключи от новых квартир. Зашли в 25-ю квартиру, и семья зашла вместе с нами. Мы в восторге просто от этой квартиры. Действительно, людям очень нравится, и люди сегодня благодарят сегодня вот государству за то, что у нас проводится такая вот государственная политика. Кошт дома на вуліцы Сухой склаў амаль 4 мільёны рублёў. Пабудавалі пяціпавярхоўку хутка, за 13 месяцаў. Увогуле ў цэнтральным рэгіёне за гэты год ужо ўведзена ў эксплуатацыю амаль 350 сацыяльных кватэр. Каля дома абуладкавана зона адпачынку, паркоўка для аўто. Варта адзначыць, што для людзей з абмежаванымі магчымасцямі згодна генплану прадугледжаны неабходныя умовы. Здравствуйте. Две комнаты у нас жилых, кухня, ванна совместная. Мне очень понравилось, что у меня ребенок инвалид, и в ванной сделали все поручни, полностью подготовили к ребенку. То есть спасибо, конечно, очень приятно, что не позаботились, то есть что ребенку нужна особенная ванна, могу вам показать, очень красиво. Сделали поручни все специально для ребеночка. У меня неходячий ребенок, очень, очень приятно, что так. Хутка пустыя пакоі стануць утульнымі. Тут будуць дзіцячыя ложкі, там стол і шафа, расказвае гаспадыня. А яе сын, сямігадовы Уладык, марыць гуляць на пляцоўцы з сябрамі. На этой площадке будем гулять с друзьями. А вось Аляксандр і Таццяна Дзямко плануюць размясціцца ў сваёй кватэры да Новага года. Сям'я стаяла на чарзе 7 гадоў, а таму адкладваць пераезд не збіраецца і дзеліцца з намі планамі на будучыню. Вот кухня. Вот у нас, я понимаю, электроплита. У нас стоит электроплита. Получается, мы где-то ее, наверное, здесь она останется стоять. Здесь под кухней уже, получается, стоит плиточка уже. Мы будем, согласно плитке, уже заказывать кухню. Семья из четырех человек, в семье ребенок-инвалид воспитывается. Так, как исполнилось ребенку 5 лет, нам предложили, поставили группу, и потом уже через года, наверное, 3 предложили социальное жилье. Вот. Такой очереди, в общем, и 10 лет стоим уже. Хутка ў гэтых сценах загучыць дзіцячы смех, у вокнах запаліцца святло. У 2021 годзе ў Маладзечна пабудуць яшчэ адзін сацыяльны шматкватэрны дом. Па словах кіраўніка райвыканкама, за 2020 жыллё атрымаюць усе шматдзетныя сем'і, што маюць патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў, а іх 750. Алесь Ушаков, Александр Еўскі, МКТБ. Побач з вёскай Пруды Маладзечанскага раёна раніцай 22 снежня сутыкнуліся грузавы састаў і седлавы цягач. У выніку адбылася затрымка двух пасажырскіх цягнікоў. Як праінфармавалі ў прэс-цэнтры МНС, паведамленне аб дарожна-транспартным здарэнні на чыгунцы паступіла ў нядзелю а 5:30. Грузавы цягнік і седлавы цягач сутыкнуліся на чыгуначным пераездзе. Па дакументах ён значыцца як 848 кіламетр, але кіроўцы гэты участак ведуць як пераезд у Турэц-Баярах. Фура ехала з Літвы ў Узбекістан і перавозіла вадкі поліурэтан для мэблевай вытворчасці. Адбыўся разліў поліурэтана на плошчы каля 300 квадратных метраў. Супрацоўнікі МНС сумесна з работнікамі дарожных службаў ачысцілі дарожнае палатно. У выніку аварыі адбылася кароткачасовая затрымка цягнікоў Гудагай-Мінск і Санкт-Пецярбург-Калінінград. Пацярпелых няма. Прычыны, абставіны дарожна-транспартнага здарэння высвятляюцца. Грамадскі парадак і бяспека. РАУС напярэдадні навагодніх святаў ладзіць падрыхтоўчую працу па арганізацыі аховы. З 24 снежня па 8 студзеня ўвесь асабісты склад міліцыі пераходзіць на ўзмоцнены варыянт нясення службы. Галоўнае навагодняе гулянне пройдзе на цэнтральнай плошчы горада. Будуць устаноўлены спецыяльныя пункты нагляду, паведаміў начальнік міліцыі грамадскай бяспекі Руслан Манькоўскі. Вартавыя правапарадку рэкамендуюць жыхарам раёна браць з сабой мінімальную колькасць рэчаў. Гэта спросціць працэдуру асабістага дагляду і дазволіць значна скараціць час. Грамадзянам забараняецца мець пры сабе зброю любога тыпу, уключаючы муляжы, прадметы, якія могуць прадстаўляць пагрозу жыццю і здароўю людзей, прычыняць матэрыяльны ўрон. Забараняецца праносіць спіртныя напоі, піратэхнічныя вырабы, знаходзіцца ў месцах святкаванняў у стане алкагольнага ап'янення, пад уздзеяннем наркатычных і псіхатропных рэчаў. Начальнік аддзела дзяржаўтаінспекцыі Ілля Кулеш адзначыў, для забеспячэння бяспекі дарожнага руху ва ўзмоцненым рэжыме будуць працаваць і супрацоўнікі ДАІ. Як паказвае практыка, дарожная міліцыя штогод у навагоднюю ноч затрымлівае нецвярозых кіроўцаў, у тым ліку па інфармацыі, што паступіла на лінію 102 ад грамадзян. У навагоднюю ноч абмяжуюць рух па вуліцы Віленская ад перасячэння з вуліцы Валынца да вуліцы Вялікі Гасцінец, па вуліцы Прытыцкага і Льва Талстога да перасячэння завулкам Партызанскі. Што тычыцца плошчы Старое месца, то там будзе дзейнічаць забарона на ўезд прыватнага аўтатранспарту на паркоўку. Абмежаванні будуць дзейнічаць 31 снежня з 24 гадзін да 1 студзеня 5 гадзін раніцы. Дзяржаўтаінспекцыя Маладзечна рэкамендуе загадзя планаваць маршрут. Сімвал свята ў кожным доме. Маладзечанскі лясгас днямі правёў прэс-тур для прадстаўнікоў рэспубліканскіх і рэгіянальных СМІ. Пра адкрыццё ёлачных кірмашоў, цэны на навагоднюю прадукцыю і плантацыі зялёных прыгажунь у рэпартажы нашага карэспандэнта. Вырасціць навагоднія дрэўца — справа не аднаго году. На пачатку ў лясніцтве выбіраюць участак, засаджваюць яго вельмі густа, прычым па вызначаных схемах. На працягу 4-5 год елачкі даглядаюць, нібы прынцэс, фарміруюць крону, падстрыгаюць, высякаюць кустарнікі, а потым адсюль зялёныя прыгажуні адпраўляюцца на кірмашы. Сёлета маладзечанскі лясгас плануе рэалізаваць каля 5000 навагодніх дрэўцаў, прыкладна столькі ж, як і летась. На данный момент имеем 30 гектар новогодних плантаций, которые на протяжении 10 лет садились. И вот уже вот это первые плантации, которые мы уже пользуемся ими. И как бы хватит сполна. Даже уже на следующий год подумаем, может, и на экспорт можно будет выходить. Сёлета міністэрства лясной гаспадаркі нашай краіны праводзіць акцыю «Зберажы сімвал свята». Беларусам лясгасы прапаноўваюць набыць навагоднія дрэўцы ў кадушках, зберагчы іх да вясны і высадзіць у бліжэйшым лясніцтве на тыдні лесу ці ў іншым месцы. Такім чынам кожны зможа ўнесці свой уклад у азеляненне малой радзімы, а спецыялісты не забудуць расказаць пра тое, якія ўмовы неабходна стварыць лясным госцям, каб яны перажылі зіму. До определенного момента, до того, как использовать его для праздника, его лучше подержать где-то в холодном месте, например, на балконе. Потом мы вносим, наряжаем, оно растет у нас, оно живет у нас в комнате. Вот, и затем через неделю-две надо опять вынести в холодное место. И там оно уже сможет перезимовать, дождаться весны, а весной мы эту катку вывозим в лес и можем посадить. Ёлачныя кірмашы сустракалі сваіх наведвальнікаў ужо на мінулым тыдні. У гарадоцкім лясніцтве ўсёй пішучай браціі дапамагалі выбіраць навагоднія дрэўцы, зімовыя букеты, Дзед Мароз са Снягуркай, расказвалі пра мікстуры, якія дапамогуць дрэвам пастаяць у кватэрах і дамах усе навагоднія і калянныя святы. Натуральная елочка отличается тем, что она запах леса создает, свежести. И полезная. Она не влияет ни на что, даже аллергикам можно дыхать елочкой. Лесом, настоящим белорусским лесом. Цэны на ёлачных кірмашах ад 5 до 18 рублёў. А вось з браканьерамі будуць змагацца не толькі работнікі лясной аховы, але і фота-відэалавушкі. За незаконна высечанае дрэўца штрафы ад 5 до 50 базавых велічынь. Для індывідуальных прадпрымальнікаў і юрыдычных асоб яшчэ большая. Затое добрая навіна для устаноў адукацыі. Школы, якія размешчаны ў тым жа рэгіёне, што і мясцовыя лясніцтвы, атрымаюць у падарунак зялёныя сімвалы свята бясплатна. Алла Маркелова, Иван Бялков, МКТВ. Першы калядны рэгіянальны кірмаш прайшоў у Маладзечне 21 снежня. Сваю прадукцыю па зніжаных цэнах прадставілі Барысаў, Маладзечна, Салігорск, Слуцк. Вытворцы прадукцыі прапаноўвалі дэгустацыі і прадумвалі акцыі. Прадпрыемствы перапрацоўчай галіны прадставілі паўфабрыкаты, каўбасы, вяндліну. Арганізацыі грамадскага харчавання, кулінарныя і кандытарскія вырабы. У шырокім асартыменце рыбная прадукцыя і іншыя тавары да святочнага стала. Рэгіянальныя кірмашы карыстаюцца нязменным попытам у пакупнікоў, бо ў адным месцы можна набыць усе неабходныя тавары. У час перадсвяточнага гандлю прадстаўлены вырабы ручной працы. Творчыя калектывы Міншчыны ствараюць святочную атмасферу для дзяцей і дарослых забаўляльнымі праграмамі. У пятніцу пачалі працаваць ёлачныя базары. Цэны на жывыя елкі ў дыяпазоне ад 8 до 12 рублёў. Гэта на рубель танней, чым у мінулым годзе. Рэгіянальныя калядныя кірмашы па ўсёй вобласці пройдуць да 29 снежня. Да Новага года менш за 2 тыдні, а значыць, усё менш магчымасцяў купіць кватэру ў працяглую растэрміноўку і ў цэнтры Мінска, і ў адпаведнасці з сусветнымі стандартамі камфорту. Гэты дом у квартале чэмпіёнаў комплексу «Мінск-Мір» інакш нават і назваць не маглі. Вялікі, прыгожы, сучасны, ён нават вонкава нагадвае сталіцу Кітайскай Народнай Рэспублікі Пекін. Але для нас гэта яшчэ і памяць аб галоўным спартыўным старце чатырохгоддзя, які горад прымаў летам 2008 года. Тады нашы атлеты ўзялі 18 медалёў, у тым ліку 4 золата, і гэта выдатная нагода для таго, каб адзін са спартыўных дамоў комплексу «Мінск-Мір» назваць Пекінам. Дом Пекин угловой и пятисекционный. Два крыла выходят на две стороны квартала, образуя уединенный двор, свободный от машин. В самой высокой точке 25 этажей. И пока контуры дома можно хорошо рассмотреть на видеотуре на сайте застройщика. Фундамент уже залит, началось возведение этажей. Здесь будет построено 708 квартир. От студии в 35 квадратных метров до двухэтажных пентхаусов около 250 квадратов. А на первом этаже помещение коммерческого назначения. Квартиры в доме Пекин появились в продаже всего месяц назад, но почти треть из них уже продана. Покупатели оценили как преимущество самого дома, так и квартала чемпионов, в котором он расположен. Все квартиры свободной планировки. Это значит, что хозяева смогут самостоятельно обустраивать жилое пространство. А еще лоджии и окна с панорамным остеклением и специальной тонировкой. Просторное лобби со стойкой консьержа, зоной ожидания встречи курьера, санитарные комнаты с пеленальным столом, а также байк-боксы. Это все здесь. А еще скоростные бесшумные лифты ведущего производителя этого оборудования компании «Отис» и современные домофонные системы. Квартал чемпионов пользуется особым спросом покупателей. В доме Рио-де-Жанейро свободных квартир уже нет, а Сидней люкс и Сочи продаются очень активно. Пекин – это еще одна реальная возможность стать жителем квартала, который будет полностью готов уже вскоре, сразу за кварталом Эмиратс Люкс. Во дворах квартала будут обустроены спортивные тренировочные площадки, велодорожки, построен физкультурно-оздоровительный центр. Потренироваться или позаниматься спортом жители смогут запросто. Буквально в нескольких шагах от дома Пекин возводят станцию метро «Аэродромная». С двух сторон широкие магистральные улицы. Внутри квартала школа со стадионом и спортивным городком, а также детские площадки, велодорожки, зоны отдыха. А в соседнем квартале многоуровневый вместительный автомобильный паркинг, который уже, к слову, сдан в эксплуатацию, а также открытые автостоянки по периметру квартала чемпионов. Неподалеку будет возведен международный финансовый центр, его строительство вот-вот начнется. Минск Ворлд – это не только миллиардные инвестиции в экономику страны, но и создание множества новых рабочих мест. Так что вполне возможно, что покупка квартиры в этом квартале – это еще и возможность в будущем жить рядом с местом престижной работы. До конца года семьи со стабильным доходом могут воспользоваться рассрочкой от застройщика до 10 лет. Нужен только первый взнос – это 30% стоимости квартиры, и его можно оплатить с помощью партнерского банковского кредита. Остальные выплаты сопоставимы с ценами на арендное жилье в столице. Можно получить и существенные скидки, на них могут рассчитывать многодетные семьи и спортсмены, прославившие Беларусь на международных аренах, а также те, кто внесет единовременный платеж за приобретаемую квартиру собственными средствами или кредитными ресурсами. Есть и выгодные кредитные программы срок до 20 лет. В первый год ставка по кредиту менее 5% или по другой программе менее 7% на первые 2 года. Самое время поспешить, ведь до конца года осталось совсем мало времени. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я, не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.